рамках онлайн-проекта «Книжная полиция письменников и юбиляров 2025 года» филіял сельская бібліятэка аграгарадка Кракоўка прапануе п'есу Андрэя Макаёнка «Зацюканы апостол». Жанр п'есы «Зацюканы апостол» – трагікамедыя. Такі жанр найлепш адпавядае мастацка-ідэйнаму зместу твора. Аўтар вырашае агульначалавечыя праблемы, выкрывае мараль, заснаваную на фальшы і лжы, пакланенні ўяўным каштоўнасцям. Драматург выразна уяўляе небяспечнасць філасофіі грамадства, у аснову якой пакладзены цынічны тэзіс «Грошы – сіла». Востра стаіць у творы і праблема выбару, што непазбежна паўстае перад тымі героямі, якія імкнуцца захаваць сябе як асобу ў цынічным і жорсткім свеце капіталу. Па вызначэнні самога аўтара у п'есе «Зацюканы апостол» дзейнічаюць такія асобы: тата, мама, сын, дачка, дзед, палітычны каментатар. Героі не маюць ні прозвішчаў, ні імёнаў, нічым выявілася аўтарская задума стварыць абагульненыя вобразы-сімвалы. Кожны з герояў выступае ў творы выразнікам пэўных маральных прынцыпаў, пэўнай жыццёвай філасофіі. Галоўным героем п'есы з'яўляецца сын, або малыш, як называюць яго ў сям'і. Менавіта з яго вобразам звязана назва твора. Вызначэнне жанру твора як трагікамедыі абумоўлена сцэнічным лёсам сына. З яго вобразам звязаны ўсе падзеі, калізіі п'есы. Малыш з'яўляецца ў трагікамедыі «Зацюканы апостол» своеасаблівым кампазіцыйным цэнтрам, галоўным рахавіком у раскрыцці драматычнага канфлікту твора. Малыш і яго сястра выхоўваюцца ў прыстойнай сям'і з матэрыяльным дастаткам. Малыш хоча перайначыць свет, бо яму не падабаецца, як жывуць яго продкі. У выніку асабістых назіранняў і роздумаў ён прыходзіць да высновы. Для дасягнення мэты свайго жыцця трэба навучыцца майстэрству хлусіць, шантажыраваць, ашукваць, прыкідвацца праўдзівым. У творы аўтар узнімае надзённыя праблемы агульначалавечага характару. У ім арганічна спалучаюцца палітычныя, філасофскія і маральныя праблемы сучаснасці. Дзеці, не маючы агульных поглядаў з бацькамі, пратэстуюць супраць буржуазна-мяшчанскіх ідэалаў і звычак, бяздушнасці і жорсткасці. Пратэст гэты стыхійны і таму мае трагічны канец для дзяцей. Андрэй Макаёнак верыць у здольнасць чалавечага розуму і сілы, чалавечага духу адстаяць сапраўдныя каштоўнасці, тое лепшае, што назапашана на зямлі цывілізаваным грамадствам. Паважаныя чытачы, запрашаю вас у бібліятэку на сустрэчу з цікавым творам.